Добрый день, мяне зовут Кісель Дар'я Андрэевна. Я малодшы навуковы супрацоўнік Гродненскага гісторыка-археалагічнага музея. Сёння я вам раскажу пра гарматы. Нараджэнне агнестрэльнай зброі ў Еўропе цесна звязана з вынаходствам пораха і пачынаецца з выкарыстання гармат. Першапачаткова іх называлі бамбардамі. Датуецца гэтая падзея 1326 годам. Нашы продкі пазнаёміліся з гэтай агнестрэльнай зброі падчас барацьбы з крыжакамі. Спачатку гарматы адлівалі каваным жалезам, а ўжо з 14 стагоддзя пачалі выкарыстоўваць бронзу. Каб зрабіць стрэл, спачатку трэба было ў ствол запіхнуць парахавы зарад, потым закаціць ядро і толькі пасля пры дапамозе кнота падпалівалі порах праз затравачную адтуліну. Такія прынцыпы дзеяння гармат выкарыстоўвалі амаль да 19 стагоддзя. Ядра першапачаткова былі каменныя, а пазней пачалі рабіць і чыгунныя, жалезныя, бронзавыя, нават шкляныя. Зараз мы звярнем увагу на адну з гармат. Яна была адліта ў 17 стагоддзі менавіта з бронзы. З такой гарматы можна было зрабіць 8 выстрэлаў у гадзіну, болей не атрымоўвалася з-за перагрэва ствала. Калі колер ствала змяняўся на блакітны, стральбу спынялі і ахалоджвалі ствол, і таксама прачышчалі ад парахавога нагару. Яшчэ побач стаяць невялікія гарматы, яны называюцца марціры-салітоўкі, датуюцца 18 стагоддзям, а адліты ўжо з чыгуна. Такія невялікія гарматы канструкцыйна адпавядаюць марцірам, але адрозніваюцца памерамі. Зыходзячы з назвы, такія марціры былі патрэбныя для салютаў. Іх часта замаўлялі асобы з лікай шляхты і ставілі каля галоўнага ўваходу ў дом. Пускалі салюты падчас вітання гасцей ці разнастайных урачыстых мерапрыемстваў.